Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не хлебом одним будет жить человек, али кожным словом, что выходит з уст Божих. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чаўне ў пустыннае месца. А натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі, і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі яго і сказалі: «Пустыннае месца гэта, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў, 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе, і насыціліся. І з кавалку, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Злюбленыя, рыхтуючыся да сённяшняга Божага Слова, мне ўзгадалася з майго жыцця такая сітуацыя, калі у 11 класе павяцкай сярэдняй школе на занятках этыкі настаўніца задала пытанне: «Для чаго жыве чалавек?» Я памятаю, на занятках этыкі мы часам настаўніца ціха ўсё вела, манатонна, і часам мы не занадта слухалі гэтыя заняткі. Але, памятаю, зрабіла такую паўзу, і ў класе стала цішыня. Я, памятаю, задаў пытанне ў сваім сэрцы: сапраўды, а для чаго жыве чалавек? Это была такая, магчыма, першая глыбокая рэфлексія, калі я спытаў сам у сябе самого: які сэнс твайго жыцця? І была цішыня, ніхто не адказваў. Было такое напружанне, настаўніца вытрымлівала паўзу спецыяльна, каб эта думка, рэфлексія хадзіла па нашых галовах. І праз пэўны час настаўніца працягвала сама. Некаторыя асобы гавораць аб тым, што чалавек жыве для таго, каб есці. Я падумаў у сваім сэрцы: лагічна, а як жа іначай? Чалавек працуюць, запрацоўвае грошы, каб здабыць харчаванне і каб есці, і каб далей магчы жыць. Але настаўніца працягвала: чалавек есць для таго, каб жыць. Думка была вельмі цікавая, але я чакаў, што будзе далей. Бо ёсць жа яшчэ пэўная праўда, што чалавек жыве і памірае, а што потом? Але настаўніца далей адказу ўжо не дала. Таму што это быў той час, калі пра Бога нельга было гаварыць. Бог у вуснах настаўнікаў не існаваў, бо такі быў прыказ зверху, што Бога няма. І магчыма, што эта настаўніца хадзіла ў сэрцы з Богом, але не магла пра яго сказаць.
але мне гэтага не хапала. І ведаеце, я тады адчуў голад, нечага не хапае. Штосьці тут да канца не так. Ведаеце, і гэта такі быў глыбокі момант, дзе нават вяртаючыся дадому, я ішоў з гэтай думкай. Дык, а што далей? І я шукаў гэты адказ. І ведаеце, сённяшняе першае чытанне вельмі прыгожа паказвае праўду пра тое, што ў чалавека ёсць унутраны мір, у якім чалавек прагне быць насычаны. Сёння гаворыць прарук Ісая: «Сасмаглыя, ідзіце да водаў, ідзіце вы, якія не маеце срэбра, ідзіце, купляйце без срэбра, без платы за віно, малако» і гэтак далей. Менавіта гэта мова пра духоўны хлеб, гэта мова, якая датычыцца унутранага духоўнага жыцця. Паглядзіце, што кожны з нас у сваім сэрцы мае цэлы багаты унутраны мір, поўны розных фарбаў, смутку, радасці, цярпення, суцяшэння, болю і нейкай эўфорыі, перажывання, пэўных думак, пэўных надзеі, прагнення праўды, справядлівасці, любові, зразумення. Гэты увесь багаты мір паказвае, што ёсць гэтае глыбокае духоўнае прагненне і насычэнне добром. І гэта натуральнае прагненне, которое дае Бог. Менавіта гэтым чалавек адрозніваецца ад жывёльнага свету, што жывёльны свет гэтага не мае, ад расліннага свету, які ввогуле зусім іначай рэагуе. Але чалавек мае свядомасць свайго ўнутранага міру, прагнення прыгажосці, добра, і гэта Божий дар. Это адзін з элементаў Божых, які уліты ў сэрца чалавека. Ведаеце, натуральным чынам Божий дар, который праяўляецца ў сэрцы чалавека, накіроўвае ўсяго чалавека ў напрамку добра. Ідучы за гэтым голасам, чалавек натуральным спосабам унікае тое, што кепскае, пазбегае тое, што злое, кепскае, і імкнецца да таго, што добрае, што будуе, што дапамагае ўзрастаць у добрым. Гэта натуральны дар. Это дар, можна сказаць, это закон прыроды, Божай прыроды. Это натуральнае права. І ніхто не мае права знішчыць гэтае натуральнае права, гэтае прагненне, перакрэсліць і стварыць такія умовы, каб гэта было знішчана. Той, хто так чыніць, чыніць грэх. І сённяшняе першае чытанне паказвае, Бог жадае, каб гэтае натуральны закон, права, якое заложана Богом, магло расцвітаць у жыцці чалавека. І Бог гаворыць: калі маеш прагненне, прыйдзі, я цябе ачышчу і напоўню, каб ты жыў і радаваўся. Першае чытанне паказвае, што Бог з'яўляецца крыніцай жыцця. Бог з'яўляецца тым, які гэтае натуральнае права, дадзенае Богом, падтрымлівае і ўмацоўвае. Ведаеце, чаму здараецца ў свеце так, што чалавек вельмі часта не адчувае Бога ў сваім жыцці, а нават даходзіць да кандыцыі, што не толькі пададае пад сумнеў існаванне Бога, а нават сцвярджае, што Бога няма. З простай прычыны. Калі чалавек свядома і добравольна нішчыць у сабе натуральнае права добра, прыгажосці, прагнення Бога, ён сам Богу гаворыць не. А гэта адбываецца праз грэх. І калі чалавек стала свядома, добравольна і даўжэйшы перыяд выбірае толькі грэх альбо тое, што супярэчыць Божаму прыказанню, ён можа знішчыць, не толькі заглушыць, але знішчыць гэты Божы голас у сваім сэрцы. І чалавек будзе хадзіць і гаварыць, што Бога няма, таму што жыве ў граху, але фактычна і тады, час ад часу, голас Бога будзе заклікаць да таго, каб аднавіць прагненне добра. Гэты голас не можа быць знішчаны ў паўнаце, ён можа быць заглушаны. І сённяшняе Евангелие, сённяшняе Божае Слово паказвае, што ёсць у свеце асобы такія, як Ірод, які прыняў рашэнне забіць Яна Хрысціцеля па прычыне ўласнага страху, страты ўлады, датрымання слова перад сваімі служачымі, забівае, але і ведаем, што і ягоны голас, ягонае сумленне трымціць, бо паддаецца правакацыям сваёй так званай жонкі, а Яна Хрысціцеля ён любіў слухаць. Але ягонае сэрца неспакойнае. Ёсць асобы, якія перакрэсліваюць Божай загады ў вялікай сферы, але ёсць і тыя, якія прагнуць Бога, прагнуць гэтай праўды, прагнуць заспакаення душы, глыбіні, бо яны ідуць за Езусам.
Євангелія показує Христос, який обвіщає Боже Слово, в певному моменті йде у пустинне місце, каб відпочити, і шмат людей йде за ним, каб отримати оздоровлення, не тільки фізичне, але передусім духовне, бо воно буває часом намного мацніше від прагнення оздоровлення фізичного. Узлюбленыя, гэтую праўду мы будзем адкрываць заўсёды. Колькі будзе жыць чалавек у свеце, ён заўсёды будзе сустракацца з той праўдай, што хочацца быць насычаным не толькі хлебам, не толькі вадою, не толькі спажыткам тымчасовым, але заўсёды будзе прагненне глыбокае, Божае прагненне, глыбіне прагнення праўды, любові, пашаны. Это Божий дар. І пакуль гэтае прагненне не будзе заспакоеным, чалавек будзе неспакойны, перажываючы, змагаючыся за гэтыя дары. І менавіта гэтыя дары у глыбіні дае толькі Бог, у глыбіні нашага сэрца, у глыбіні нашай душы. Узлюбленыя, вельмі жадаецца і хочацца, каб нашае грамадства, наша краіна мела такія умовы, каб заўсёды была пашана праўды, любові, захаваныя гэтыя асноўныя прынцыпы людскога жыцця, якія знаходзяцца на натуральным праве, пашанаванне праўды, дабра, правоў, павага да асобы, бо гэта заўсёды будзе прагненнем глыбіной чалавека. Калі гэта не будзе незаспакоена, чалавек будзе аб гэтым заўсёды змагацца. Калі гэта будзе заспакоена, чалавек будзе ў радасці і ў дастоінстве перажываць сваё непаўторнае жыццё, гэты Божий дар. Узлюбленыя, няхай гэтыя словы будуць нам запрашэннем і адначасова адкрываюць і ўмацоўваюць тую праўду, запрашэннем да шукання Бога і ў адкрыванні праўды, што Бог фактычна можа напоўніць найглыбей кожнае прагненне нашага ўнутранага міру, а якое ёсць у кожнага чалавека. І няхай гэтая праўда вядзе нас да Бога, які насычае нас усім патрэбным духоўным дабром. Амен.